теперешнем времени, по-моему, уже как-то таких бессребренников и беззаветно отдающих свою душу искусству, музыке, по-моему, я не наблюдаю. Мы сделали один дубль. А что такое один дубль? Это на таком уровне был подготовлен оркестр, то есть он наигран уже, все сыграно, взяли и сыграли. Я говорю, вот вы работаете в райских кущах. Райские кущи – это такой, знаете, заповедник в раю под покровительством Бориса Павловича Райского. Барыс Райскі падхапіў джазавую эстафету у вялікага Эддзі Рознера, заснавальніка джаз-аркестра БССР. Менавіта Барыс Райскі ўпершыню ў пасляваенны час пазнаёміў Мінск з гучаннем саксафонаў і зноў паказаў, што такое сапраўдны джаз. Дырыжор Барыс Райскі стаў легендай яшчэ пры жыцці. Гэта быў чалавек выключнай культуры, сапраўдны інтэлігент, які меў бясспрэчны аўтарытэт у асяроддзі музычнай эліты Беларусі. Як архітэктар будуе храм, так і ён па рэштках, па цаглінках будаваў эстрадна-сімфанічны аркестр беларускага радыё і тэлебачання, які ўзначальваў амаль 30 гадоў і які называлі не інакш як аркестр Райскага. Такога гонару удастойваюцца толькі абраныя, самыя прызнаныя дырыжоры. Колькі ж ён вандраваў па свеце, перш чым асеў тут, у Беларусі. Калі Барыс Іпалітавіч прыехаў сюды, яму было ўжо 42 гады. З гэтага моманту ён беззапаветна спасцігаў Беларусь, служыў Беларусі. Не будучы беларусам па нараджэнні, па крыві, ён столькі зрабіў для нашай культуры, што гэтаму можна толькі здзіўляцца і захапляцца. 5 верасня 1947 года з кітайскага порту Шанхай па рацэ Янцзы адплыў савецкі параход «Ільіч», які накіраваўся ў порт горада Находка. Ён вёз на сваім борце рускіх рэпатрыянтаў, якія адгукнуліся на заклік савецкіх уладаў вярнуцца ў Савецкі Саюз. Сярод пасажыраў парахода быў вядомы ў Шанхаі музыкант і дырыжор, 32-гадовы Барыс Райскі з сям'ёй. Разам з ім у СССР у поўным складзе вярталіся і музыканты муніцыпальнага аркестра горада Шанхая, які ён арганізаваў незадоўга перад ад'ездам на радзіму. Да моманту вяртання ў СССР Райскі пражыў у Кітаі ні многа ні мала 22 гады. Барыс Іпалітавіч Райскі нарадзіўся 3 верасня 1915 года ў Іркуцку у сям'і святара. Але яго бацька ў той жа час быў высокаадукаваным музыкантам. Ён скончыў Пецярбургскую кансерваторыю як харавік-дырыжор. Калі маленькаму Барысу было 10 гадоў, бацьку накіравалі ў Кітай, у горад Харбін. У той час ён быў
цэнтрам будаўніцтва буйнейшага праекта царскіх уладаў кітайскай усходняй чыгункі. Это было 65 лет тому назад. Понимаете, мне было 10 лет. Харбин был центром всей культурной жизни Манчжурии. Это был чисто русский город. Город, в котором был политехнический институт, университет, по-моему, даже медицинское училище было. Было коммерческое училище, были всевозможные гимназии, был оперный театр, функционировал симфонический оркестр, был театр музыкальной комедии, был драматический театр. Я в Харбине слышал цимбалиста, Эльмана, Шаляпина, Морис-Шаля. Бацька Барыса Іпалітавіча працаваў дырыжорам у Харбінскім оперным тэатры. Музыка акружала маленькага хлопчыка з самага дзяцінства. І не выпадкова, што ён пачаў займацца музыкай спачатку пад кіраўніцтвам бацькі, а потым там жа у Харбіне паступіў і скончыў вышэйшую музычную школу імя Глазунова па класу віяланчэлі. Але неўзабаве змянілася палітычная абстаноўка. Савецкі Саюз прадаў усходнюю чыгунку японцам, і Харбін адразу ж занялі японскія войскі. Там пачаліся баявыя дзеянні, і жыць у Харбіне стала небяспечна. Сям'я перабралася ў Шанхай. Горад Шанхай адыграў у жыцці Барыса Райскага лёсавызначальную ролю. Там ён спасцігаў свае першыя жыццёвыя і прафесійныя універсітэты. Менавіта ў Шанхаі ён упершыню змог паспрабаваць свае сілы ў якасці дырыжора. І першым сур'ёзным выпрабаваннем на гэтай ніве стала яго запрашэнне дырыжыраваць аркестрам шанхайскага філіяла буйнейшай англійскай гуказапісваючай фірмы «Коламбія». На Коламбіі ён набыў неацэнны вопыт працы ў галіне гуказапісу. Тое, чым будзе займацца амаль 3 дзесяцігоддзі тут, у Мінску, на пасадзе галоўнага дырыжора эстрадна-сімфанічнага аркестра беларускага тэлебачання і радыё. Работая в Шанхае, в фирме «Коламбия», британская фирма по выпуску грампластинок, музыканты садились, 45 минут репетировали. В основном музыка танцевальная. Значит, порепетируют, аттракт 15 минут, опять репетируют, опять там кофе, отдохнуть немножко. Все это делалось 3 записи на восковых дисках. Расписывался, поднимал на 2-й этаж этой записи, там отдавали. Тут же они рассчитывались с музыкантами. Платили им очень хорошо. Фирма, которая зарабатывала на этом вообще огромные деньги, музыкантам платила соответственно. Аркестры, якім ён кіраваў, вельмі часта запрашалі агучваць фільмы. Вось дзе Барыс Райскі навучыўся цаніць імгненні, таму што яму даводзілася рабіць так, каб супадалі сінхроны кінакадраў, кінапланаў і музыкі, якую ім належала іграць. Ён бывала, што нават з хранометрам стаяў, вылічваў усё па секундах і дабіваўся 100% выніка. Яго выкананне і кінапланы супадалі абсалютна. Гэта ён рабіў віртуозна, і гэта ж будзе рабіць тут, у Мінску, калі будзе займацца таксама гуказапісам. Ён і яго аркестр агучылі ледзь не ўсю закадравую музыку да фільмаў, знятых на кінастудыі «Беларусьфільм». Шанхай быў партовым горадам,
дзе на рэйдзе пастаянна знаходзіліся караблі амерыканскага ваеннага флоту. Маракі падчас звальнення на бераг ахвотна наведвалі модныя танцполы, так званыя болрумы. Самы фешэнебельны шанхайскі танцпол называўся «Парамаунт», класам ніжэй «Грынспот». Там іграў аркестр пад кіраўніцтвам Олега Лундстрыма, вялікага сябра Барыса Райскага. У Шанхаі яны жылі ў адным доме. Олег Лундстрым стане вядомейшым у СССР дырыжорам, заснавальнікам джаз-аркестра, які цяпер носіць яго імя. Усё жыццё Райскі і Лундстрым падтрымлівалі самыя цёплыя сяброўскія адносіны. Американские моряки привозили с собой пластинки с незнаёмой музыкой. И вот одна з таких пластинок аднойчы трапила ў руки да Барыса Райскага. Ён паставіў яе на свой патэфон і быў проста ашаломлены тым, што пачуў. Гэта быў запіс нейкага амерыканскага джаз-аркестра. Ён ставіў гэту пластинку і Олегу Лундстрыму. Ён ставіў сваім музыкантам. І ўсе слухалі і здзіўляліся і захапляліся новымі інструментамі, новымі гучаннямі, незнаёмым аркестравым саундам. Так ён упершыню адкрыў для сябе джаз, які стане назаўсёды музыкай яго душы і сэрца. У Шанхаі вырашыўся асабісты лёс Барыса Іпалітавіча. Ён ажаніўся. Яго абраніцай стала Валянціна Савыкова, таксама з рускай сям'і, вельмі адукаваны, вельмі інтэлігентная жанчына яму да пары. Там жа ў Шанхаі у іх нарадзілася дачка Валечка, а потым ужо тут у СССР сын Барыс. Барыс Іпалітавіч Райскі быў вельмі шчаслівы ў шлюбе са сваёй жонкай, яны пражылі больш як паўстагоддзя. «22 чэрвеня 1941 года фашысцкая Германія напала на Савецкі Саюз. Сярод большасці рускіх эмігрантаў вестка аб пачатку вайны выклікала сапраўдны ўсплёск патрыятычных пачуццяў. У Шанхаі быў створаны клуб грамадзян СССР, які налічваў тысячы членаў. Сярод іх быў і Барыс Райскі. Людзі збіралі лекі, рэчы і адпраўлялі іх на радзіму. Это было и прошло. Все прошло и вьюгой замело. Выступленне Александра Вярцінскага Барыс Райскі слухаў у курортным гарадку Циндао у 1943 годзе. Вялікая адчынная вайна ішла ў СССР ужо 3-й год. І тут, як выбух, Вярцінскі едзе на радзіму. Яго ад'езд ускалыхнуў усё эмігранцкае асяроддзе. Ён, напэўна, быў першы, хто вярнуўся. Але самі яны змаглі рэалізаваць сваю мару вярнуцца ў СССР толькі праз 4 гады. У 1947 годзе газета «Савецкі новы шлях», якая выходзіла ў Шанхаі, надрукавала пастанову ўрада СССР, паводле якой былым падданым Расійскай імперыі і іх нашчадкам было дазволена вярнуцца на радзіму. У клубе грамадзян СССР выступіў савецкі дыпламат, які паведаміў аб маючым адбыцца ад'ездзе ў Савецкі Саюз. Многія музыканты вырашылі вяртацца цэлымі калектывамі, каб менавіта так найлепшым чынам паслужыць радзіме. І Барыс Райскі прыступае да фарміравання свайго аркестра. Да ад'езду ў СССР
Яны яшчэ паспелі папрацаваць на шанхайскай радыёстанцыі «Голас радзімы» і выступіць з канцэртам на першым савецкім параходзе «Смольны», што прыехаў у Шанхай. І вось так, у поўным складзе, разам з сем'ямі, прыхапіўшы самае дарагое, свае музычныя інструменты, у верасні 1947 года яны вярнуліся ў Савецкі Саюз. Усе шанхайцы былі вельмі вопытнымі і спрактыкаванымі джазменамі. Кожны з іх іграў як мінімум на 2 музычных інструментах, прычым розных аркестравых груп. Асабіста Райскі валодаў фартэпіяна, віяланчэлью, кантрабасам, трамбонам і вібрафонам. Канешне ж, ім не дазволілі жыць у сталічных гарадах. Ім строга было вызначана іх месцазнаходжанне. Аркестр Олега Лунстрыма, які таксама вярнуўся ў Савецкі Саюз у поўным складзе, накіравалі ў Казань. А джаз-аркестр Барыса Палітавіча Райскага адправілі ў Кемерово. Там яны сталі артыстамі канцэртна-эстраднага бюро Кемераўскай абласной філармоніі. Іх пасялілі ў нейкім бараку, які не ацяпляўся, у якім не было ніякіх выгод. Кемерово, гэта ж лагерная зона. Пачаліся факты грабяжоў і нападзенняў. Гэта, канешне, ўсё было жудасна. Але як не дзіўна, яны потым гэта ўсё ўспаміналі і расказвалі, што іх гэта толькі яшчэ больш згуртавала. У канцы 1940-х у СССР пачалася новая хваля рэпрэсій, якая закранула ў тым ліку і джазавых музыкантаў. Джаз быў прызнаны музыкай шкоднай і буржуазнай, ён паўсюдна забараняўся, масава зачыняліся і распускаліся вядомыя у СССР джаз-аркестры. Менавіта тады быў арыштаваны заснавальнік дзяржаўнага джаз-аркестра БССР Эдді Рознер. Такая ж пагроза навісла над шанхайцамі. І тады Барыс Райскі прымае нечаканае, але самае вернае рашэнне. Каб выратаваць свой калектыў ад немінучай расправы, ён, як сапраўдны стратэг, пасля адпаведных дамоўленасцяў з кіраўніцтвам дзяржцырка убудоўвае свой калектыў у структуру дзяржцырка. І аркестр пачынае ездзіць па ўсёй краіне з цыркавымі трупамі, суправаджаючы іх выступленні. Так на пэўны час яны сталі блукаючымі зоркамі, але гэта быў адзіны спосаб захаваць аркестр. Райскі скарыстаў яго, але сам не ўбярогся. У 1950 годзе па ложным даносе ён быў арыштаваны, абвінавачаны і сасланы ў нарыльскі лагер. Ён раптоўна стаў лагерным зэкам, інтэлігент да мозга касцей. Там у лагеры ён засвоіў нечаканае рамяство рэнтгенолага, рабіў зняволеным рэнтген. І ёсць нават здымак, дзе ён сфотаграфаваны ў гэтым свінцовым фартуху. І яшчэ адна спецыяльнасць лагерная, электрык. Ён залязаў на гэтыя высокія слупы і сваімі прыгожымі, вытанчанымі пальцамі злучаў абарваныя правады. У лагеры яму дазволілі арганізаваць невялікі аркестр з такіх жа зняволеных музыкантаў, якім быў ён сам. І так працягвалася да смерці Сталіна, до 1953 года. Потым пачалася адліга. Справа Барыса Райскага была перагледжана ў 1954 годзе. Яго рэабілітавалі і было напісана ў даведцы, што за адсутнасцю саставу злачынства. Вы слышите, как гамка, не все ноты одинаково звучат. Пожалуйста, постарайтесь сыграть, чтобы все одинаково звучали. Пожалуйста, еще. Барыса Райскага рэабілітавалі,
і ён вярнуўся ў Рыгу, дзе ў той час жыла яго сям'я. Уладкаваўся кіраваць хорам прамкааперацыі, а па вечарах іграў на трамбоне ў рэстаране у аркестры джазавага музыканта Івара Мазурса. І тут нечакана у Рыгу прыйшла тэлеграма з Сочы ад музыкантаў яго аркестра. Гэта быў крык аб дапамозе. Былыя калегі літаральна умалялі Райскага вярнуцца да іх і зноў узначаліць калектыў, які быў на мяжы распаду. Нядоўга думаючы, разам з сям'ёй, ён тут жа зрываецца з Рыгі, прыбывае ў Сочы і уз'ядноўваецца са сваім аркестрам. – 1957 год. Аркестр на чале з Барысам Райскім упершыню прыязджае ў Мінск і пачынае выступаць у мінскім цырку «Шапіто», які месціўся ў парку імя Горкага, акурат побач з гэтай брамай ля ўвахода з левага боку. З гэтага моманту месцам пастаяннай прапіскі ўсіх музыкантаў аркестра Барыса Райскага і яго асабіста стаў горад Мінск. Мінчане палюбілі гэты аркестр, які іграў цудоўныя п'есы ў рытмах цяпер ужо дазволенага джазу. Приходилось играть и в танцевальных клубах. У него был тромбон, он привез с собой кулиса у всех круглая такая, у него была такая граненая. Какой-то фирмы солидной. В цирке проходили балы, вечера танцевальные. Оркестр играл танцевальную музыку, и Борис Ипполитович играл сольные куски на тромбоне. Весьма качественно. Я присутствовал много раз на этих балах-концертах. Відавочна пад уплывам фільма Эльдара Разанова «Карнавальная ноч», у якім здымаўся аркестр Эддзі Рознера, беларускі рэжысёр Сергей Сплашноў здымае аркестр мінскага цырка на чале з Барысам Райскім у сваім фільме «Нашы суседзі». Самога дырыжора ў кадры няма, але мы можам бачыць на гэтых панарамных планах многіх шанхайцаў, сяброў Райскага, яго калег. Тут і Дмітрий Шурхавецкі, і Барыс Гур'янаў, і Владзімір Аляксандраў, і Леў Главацкі, і многія-многія іншыя шанхайцы. Луна влюблённым вовсе не нужна. Она на удивление не скромна. Зачем влюблённым нужен лунный свет? Для поцелуй места нет. У той час мінскі гарадскі цырк яшчэ будаваўся, і ўсе чакалі яго адкрыцця. А калі ў 1958 годзе ён з'явіўся нарэшце на карце беларускай сталіцы, аркестр на чале з Барысам Райскім перасяліўся туды. А яшчэ праз 3 гады Барысу Іпполітавічу была прапанавана пасада галоўнага дырыжора канцэртна-эстраднага аркестра беларускага радыё і тэлебачання. Аппаратная? Начинаем запись. На той момант у эстрадна-сімфанічным аркестры беларускае тэлебачання і радыё было ўсяго каля 30 чалавек. Але Барыс Райскі адразу ж пашырыў састаў аркестра за кошт увядзення інструментаў джазавай музыкі. Цяпер у гэтым аркестры было 5 саксафонаў, 4 трубы, 4 трамбоны, раяль, акардэон, гітара, электраарган, вібрафон, поўны камплект ударных. З такім саставам можна было выконваць самыя складаныя, самыя цікавыя, самыя эфектныя творы джазавай музыкі, як савецкіх, так і замежных аўтараў. Барыс Райскі склаў цудоўны джаз-аркестр. Цудоўны Мінск рассвечаны, аграды в сіняве, б'ють свої мора вечором, славулі заспіве, плыве і колихається атмосфера віта.
канцэртна-эстрадны аркестр пад кіраўніцтвам Барыса Райскага стаў родапачынальнікам пасляваеннай беларускай эстрады. У той час з аркестрам Райскага супрацоўнічалі выдатныя спевакі, сапраўдныя карыфеі беларускай эстраднай песні. Першай сярод першых была незабыўная Тамара Раеўская, якую з поўным правам можна лічыць выхаванкай аркестра. Яе голас стаў сімвалам цэлай эпохі. Хочет малыш поскорее быть взрослым большим. Хочет ручей стать широкой рекой. Сосен мечта понести паруса бригантин. Храбрых мечта повстречаться с грозой. Был создан оркестр высочайшего класса, потому что была высокая требовательность к профессии, к делу. Музыканты безумно его уважали, любили, тем не менее, невзирая на его требовательность, и поэтому уже еще при жизни говорили оркестр Райского. Не просто какой-то оркестр, Райского оркестра. Барыс Райскі умеў адкрываць зорак. У яго была выдатнейшая інтуіцыя на цудоўных музыкантаў, якіх ён без прамароджвання адразу ж браў у калектыў. Менавіта Райскаму належыць гонар адкрыцця імені цудоўнага музыканта, легендарнага музыканта Юрыя Цырука, які неўзабаве стане галоўным дырыжорам маладога, створанага ў Мінску дзяржаўнага камернага аркестра. Ён быў выпускнік Мінскай, Ленінградскай кансерваторыі, выдатнейшы віяланчэліст, лаўрэат мноства міжнародных конкурсаў. Але пачынаўся ён як джазмен і віяланчэліст менавіта ў аркестры Райскага. Однажды был такой случай, значит, шла запись джазового произведения, а перед этим Юрий Цырук, тогда виолончелист, он пришел к Райскому устраиваться на работу. Райский ему сказал, что вы подождите, вот мы сделаем запись, и я тогда вас прослушаю. Значит, шла запись, и у пианиста в одном месте пару квадратов вместо импровизации стояли только функции. Но тогдашний пианист Борис Погосов не владел импровизацией. В это время сидящий Юрий Цырук встал и предложил Борису Ипполитовичу: Борис Ипполитович, давайте я попробую. И записали с первого дубля импровизацию. Райскому понравилось, и после окончания записи Цырук подошел и спросил: ну что, вы меня послушаете? Райский сказал: я уже все слышал, выходите на работу. Эту песню мы сегодня представим на суд. Мы – это Тамара Раевская, это Владимир Коризна, это Борис Ипполитович Райский и я. Песня называется, она впервые будет сегодня исполняться, песня называется «Хожу с суничными барами», что в русском переводе означает «неспетая песня моя». Колькі не гляджу, а не відаць той вясны далёкай і шчаслівай. Творчы тандем дырыжора Барыса Райскага і кампазітара Яўгена Глебава – гэта вяха ў гісторыі беларускага музычнага мастацтва. Яны давалі адно аднаму ўзаемныя такія
станоўчыя творчыя імпульсы і разам нараджалі новыя жанры, новыя аркестравыя п'есы, новыя песні, цэлы пласт, цэлы масіў музыкі ў галіне джазу, ў галіне эстрады, ў галіне кінамузыкі. Яўген Глебаў напісаў, а Барыс Райскі агучыў музыку да дзясяткаў кінафільмаў, якія ствараліся на кінастудыі «Беларусьфільм». Евгений Александрович Глебов – это один из таких, мне кажется, ближайших соратников Бориса Ипполитовича Райского. И это, ну, во-первых, знаковая фигура в нашем искусстве. Это и песенник, и симфонист, и мастер крупной, так сказать, вот, формы. Евгений Александрович приходил, становился рядом возле пульта, и видно было, как там между ними какое-то общее понимание музыкальных вопросов. И чувствую, что нормальное, доброе личное отношение. Мне кажется, что это были, в общем-то, не просто сподвижники в сфере музыкальной культуры, но и добрые друзья. Борис Ипполитович был воспитан великолепно. Он никогда дурного слова ни о ком не произнес. Он никогда не пожаловался ни на одного своего работника, ни на одного музыканта своего. Евгений Александрович был из той же породы. Они совершенно никогда не спорили друг с другом. Никогда. Они были по отношению друг к другу с огромным уважением. Почему? Потому что для них главное была профессия, которой они были преданы в высшей степени. И Борис Ипполитович всегда ему звонил и говорил: Евгений Александрович, вот вы мне принесли ваши ноты, я бы очень хотел с вами повстречаться. Борис Ипполитович, милости прошу. И Борис Ипполитович приезжает к нам. И они садятся в его кабинете и рассматривают, выслушивают, объясняют друг с другом. Все это делают в высшей степени, как два настоящих профессионала. Потому что это были профессионалы высокого уровня. У аркестры Барыса Райскага працавалі цудоўныя музыканты. Правай рукой Райскага быў выдатны флейтыст і кампазітар Яўген Грышман, які выконваў абавязкі другога дырыжора аркестра. Менавіта Грышман у асноўным займаўся аранжыроўкамі і ствараў джазавы саунд аркестра. Формула вечности. Когда мы глядим нежно глаза в глаза, тают века, старик самих, вечный лишь мы, ты и я. Райский пригласил был прекраснейший аранжировщик Женя Гришман. И когда он умер, Гришман, мы играли на панихиде. Вот. Райский стоит рядом с виолончелистом, а играли мы вторую часть квартета Бетховена, медленную часть, траурную часть. Райский говорит виолончелисту, рубанчику, говорит: Леня, дайте я. Сел на виолончели, как будто он всю жизнь с нами играл. Вы понимаете? Барыс Райскі быў універсальным музыкантам. Цяпер такіх называюць мульціінструменталістамі. І ў аркестр да сябе ён таксама падбіраў самых лепшых, самых выдатных. Ну вось такіх, якіх мы сёння называем постацямі, асобамі: Юрый Цырук, Валерый Сорока, Яўген Грышман, ну і, канешне ж, кампазітар, піяніст і аранжыроўшчык
Андрэй Шпенёў. Гэта ж сапраўдная легенда. Творческие люди, там, или концертмейстер, или композиторы, которые работали рядом с Борисом Ипполитовичем, они вырастали и становились профессионалами вот именно в той области, которая нужна была для работы оркестра. Тут точно так же произошло и со звукорежиссером. На работу в телерадиокомпанию пришел в то время, так сказать, выпускник музыкального училища имени Глинки по классу виолончели Эдик Мартенс. Прошло немного времени, как это уже стал не просто Эдик Мартенс, стал известный не только в Беларуси, но и в советских республиках звукорежиссер Эдуард Генрихович Мартенс. Все говорили, вот вы работаете в райских кущах. Райские кущи – это такой, знаете, заповедник в раю под покровительством Бориса Ипполитовича Райского. На самом деле так и было. Я вспоминаю, что это действительно были райские кущи. Он много советов давал, как с музыкантами общаться, где нужно и ложку меда, а где дегтя. И что, говорит, невозможно, с музыканта нельзя заигрывать, но и нельзя ставить себя перед ними таким большим начальником. Ты, говорит, первый среди равных. Калі ў 1961 годзе Барыс Райскі прыняў аркестр, ён называўся канцэртна-эстрадным, але 26 жніўня 1975 года адбылася першая змена назвы. Цяпер калектыў стаў эстрадна-сімфанічным аркестрам Дзяржаўнага камітэта па тэлебачанні і радыёвяшчанні пры Савеце міністраў БССР. Яго штат быў павялічаны да 67 адзінак. Барыс Райскі ўсё больш паглыбляўся ў запісы акадэмічных твораў, пераважна музыкі беларускіх кампазітараў. Ён прызнаваўся сваім сябрам, што яму ўжо цесна ў межах эстраднага жанру. І ён свядома пайшоў на яшчэ адну карэнную рэарганізацыю свайго калектыву. З 24 снежня 1979 года аркестр стаў называцца сімфанічным аркестрам Дзяржтэлерадыё БССР. Дадатак эстрадны знік з яго бренда. І гэта была ўласная ініцыятыва Барыса Ипполитовича Райскага. Я понял, зачем он это сделал. Он увеличил состав оркестра, добрал музыкантов, дал работу целой плеяде хороших музыкантов. У него оркестр на тот момент был 106 человек. Ему, как творческому человеку, хотелось этого. Он понимал, что он, может быть, не дотягивает до этой планки, но он музыкантски дотянулся до нее. И записи его этому подтверждение. С преобразованием оркестра в симфонический оркестр появились, что ли, такие вот мнения, амбиции, так, может быть, нам надо больше играть симфонической музыки. А когда симфонической музыки, получается, что вот у Бориса Ипполитовича несколько нет внешних эффектов вот дирижирования симфонической музыки, что вот, может быть, не хватает какой-то дирижерской техники. Но это последнее дело дирижерской техники. И что в результате? В результате у Бориса Ипполитовича произошел, к несчастью, третий инфаркт. То есть при мне, вот мое, третий инфаркт – это уже существенно. У 1988 годзе Барыс Ипполитович пайшоў на заслужаны адпачынак. Канешне ж, пашоў з крыўдай. Так, яго адыход справакаваў інфаркт. Але ён мог яшчэ працаваць і працаваць. І вось аказалася з гадамі, што тое, што Барыс Райскі пайшоў у
больш не працаваў у аркестры. Гэта адбілася ўвогуле на лёсе аркестру цывілю, таму што прайшлі гады, і час паказаў, што другога Райскага ў гісторыі гэтага калектыва не было і ўжо наўрад ці будзе. Белорусские композиторы ему благодарны просто до скончания своих дней всем, потому что он практически записал все, что создавалось белорусскими композиторами. И это все запечатлено на дисках, на этих бобинах, на всех записях высочайшего качества. И когда хоронили Бориса Ипполитовича, вокруг стояли практически все композиторы белорусские, все вокруг были. Они пришли отдать дань великому музыканту, и образование, оказалось, не особо играло роль. Высшее у него, не высшее, а потому что он был музыкантище, вот, с большой буквы. Сваёй чароўнай дырыжорскай палачкай разам з аркестрам беларускага радыё і тэлебачання Барыс Райскі увасобіў аўдыёлетапіс беларускай музыкі 20-го стагоддзя. Шмат павандраваўшы па свеце, ён здзейсніў гэтае высокае прызначэнне менавіта тут, на нашай зямлі. Ён палюбіў і прыняў Беларусь з таго самага моманту, як ступіў на яе упершыню. Беларусь стала для яго сапраўднай радзімай і вечным прытулкам. Светлая памяць гэтаму вялікаму чалавеку і музыканту.